Вітаю ўсіх, дарагая царква, тых, хто зайшлі да нас у госці, тых, хто глядзіць нас онлайн, хто глядзіць нас у запісу. Рады вас усіх вітаць. Мяне зовут Даніл, я служитель царквы Святло Істина. І сёння мы будзем разважаць на тэму Святога Духу. Тыя, хто былі з намі мінулую нядзелю ці глядзелі нас, заўважылі, што было свята Троіцы, свята сыходу Духа Святога, а пропаведь наша была пра што? Разумею, 6 дзён прайшло, 7 дзён, да? Шмат інфармацыі. Но давайте узгадаем, пра што была мінулая пропаведь. Які-небудзь ідэі, там, хоць прыблізна. Проповедь Петра была. Дякую, Дмитрий Владимирович. Может быть, яшчэ хто-нибудь что-нибудь? Что там было про проповедь Петра? Два фактары змяне. О, дарэчы, брат Миколай, мы побач сидзім, таму, прабачце скажу, нейкі час таму брат Миколай пачаў весці ад рукі канспект. І я вельмі рад, што, бачыце, вот ведае. Вось, гэта працуе, но мне здаецца, што ён толькі адзін, бачыце, такі дауншыфтінг зрабіў, і гэта дапамагае. Кажуць навукоўцы, што калі мы пішам прям ручкай, гэта вельмі дапамагае. Я думаю, што нават калі мы ў тэлефон записываем тэзісы, гэта таксама дапамагае, но ходзячы паміж шэрагамі царквы і часам неяк раз, і паглядзіш, што ў чалавека на экране. І ведаеце што? Ну, может быть, мне так не шанцуе, но наколькі я магу меркаваць, то выбар камодаў папулярней, чым вядзенне канспекту пропаведзі. Потому что, серьезно, я бачу, як людзі, ну, я не буду казаць, по-моему, купляюць ці прадаюць шафы і камоды, потому что ты же не разберэш, яны праглядаюць абедску ці ёю посцяць. Вось, гульні самыя розныя, душеспасительныя, гульні на збор ураджаю, гульні, напэўна, духоўны пазітыўныя, забіваць зомбі. Гэта ж, напэўна, пазітыўна, правильно? Шмат чаго мы робім, і на вялікі жаль, і я разумею, што вельмі разумныя людзі ствараюць гульні. І калі ты не збярэш ураджай зараз, то пасля набажэнства ён згніе. Вось. І што, калі ты не дапаможаш сваім сябрам онлайн змагацца з зомбі, то зомбі перамогуць. Гэта все ясна, браты і сёстры, але гэта выклік для нас, для царквы 21 стагоддзя. Усе тэхналагічныя дабраславенні ставіць на паузу дзеля того, каб можна было сфокусавацца на тым пасланні, якое рыхтуе нам Бог. І да, мінулы раз у нас быў тэкст проповедь Петра ў дзень Пяцідзясятніцы. І сёння мы працягваем гэту тэму і будзем казаць непасрэдна пра Духа Святога і пра ягоную ролю ў жыцці хрысціяніна. Але базавацца мы будзем не на тым тэксце з кнігі дзеяў, які вось класічны тэкст пра сыход Духа Святога. А мы прачытаем з Евангелія паводле Яна, 14 раздзел, з 15 па 26 вершы. Гэтыя апошнія тры раздзелы, вось 14, 15, 16 раздзелы Евангелія паводле Яна вельмі важныя, таму што гэта заключнае пасланне Ісуса Хрыста. Ісус Христос ведае, што Ён хутка памрэ. Раздзел, які мы будзем сёння чытаць, на пачатку яго Ісус распавядае сваім вучням пра тое, што «Я сыду, я пакіну вас». Яны расчароўваюцца, і Ісус дзеліцца такім апошнім, самым важным пасланнем, тым, што лічыць найбольш крытычным і важным. І давайте прачытаем, што ён гаворыць. Тэкст даўгаваты, тэкст, может быть, не самы просты, але спадзяюся, што у нас атрымаецца вынесці з яго некалькі даволі простых урокаў. Такім чынам чытаем Евангелие паводле Яна, 14 раздзел з 15 па 26 вершы. «Калі любіце мяне, захоўвайце прыказанні мае. І я ўпрашу айца, і ён дасць вам другога абаронцу, каб заставаўся з вамі навекі». Другі абаронца – гэта Дух Святы. «Духа праўды, якога свет не можа прыняць, бо не бачыць яго і не пазнаў яго, а вы пазналі яго. Бо ён з вамі застаецца і у вас будзе. Не пакіну вас сіротамі, прыйду да вас. Яшчэ трохі і свет не ўбачыць мяне, а вы ўбачыце мяне, бо я жыву і вы жыць будзеце. У той дзень даведайцеся, што я ў айцу маім, і вы ва мне, і я ў вас. Хто мае прыказанні мае і захоўвае іх, той любіць мяне. А таго, хто любіць мяне, будзе любіць айцец мой, і я палюблю яго, і з'яўлю яму сябе. Кажа яму Юда, які не Іскарыёт: «Господзе, што сталася, што ты маеш з'явіць сябе нам, а не свету?» Ісус адказаў яму і сказаў: «Хто любіць мяне, той захоўвае слова маё, і айцец мой палюбіць яго, і мы прыйдзем да яго і зробім жытло ў яго.
Хто не любіць мяне, не захоўвае слова маіх, а слова, якое вы чуеце, не ёсць маё, але айца, які паслаў мяне. Гэта сказаў я вам, пакуль я з вамі. Абаронца ж, Дух Святы, якога пашле Айцец у імя маё, навучыць вас усяго і нагадае вам усё, што я казаў вам. І разважаючы над гэтым урыўкам, мы пастараемся адказаць на 3 пытанні. Першае гэта хто такі Дух Святы? Другое пытанне гэта што Дух Святы робіць? І трэцяе пытанне гэта як нам прыняць Духа Святога. Але перад гэтым можна слайд наступны, такі маленькі экскурс. А можна тады назад вярнуцца? Да, сюды, дзякуй. Пазнаеце, хто гэта? Леў Толсты. Да, Толстых было шмат, гэта Леў Толсты. Чалавек, які напісаў... Што напісаў Леў Толсты? «Вайна і мір». Да. Хто чытаў «Вайну і мір» вот так сумлена ад пачатку да канца? Малайцы. Класна. Што яшчэ напісаў Леў Толсты? «Уваскрэшэнне». Да, такі мастацка-духоўны маніфест. Што яшчэ? Анна Кареніна. Таксама такая драматычная гісторыя кахання няўдачы. Прабачце за спойлеры. Да, хто яшчэ не чытаў і плануе. Што-небудзь яшчэ напісаў? Крейцерава соната. Таксама, Толсты, скажем, прямо быў вельмі круто умеў праз мастацкую форму даносіць свае ідэі, распрацоўваць сваю ідэалогію. У прыватнасці Крейцерава соната ён разважае над музычным творам, Крейцерава соната, по-моему, Моцарта, да? І праз гэта даносіць сваю этыку сямейных адносінаў. Спойлер, Толсты на апошнім этапе свайго жыцця быў супраць шлюбу. І вось быў нейкі час, калі я вельмі зачытаўся, але іншымі творамі. У Толстога быў цэлы пласт такіх духоўна-рэлігіязнаўчых твораў. І вось, напрыклад, «В чём моя вера?» Там ён апісвае сваю сістэму поглядаў. Таксама ягоная іспаведь, дзе ён распавядае пра свой духоўны шлях, калі, будучы арыстакратам, багатым чалавекам, сусветна вядомым пісьменнікам, у 50 год у яго быў крызіс духоўны, які вымусіў яго шукаць. Ён быў на мяжы самагубства, ён прызнаецца, і ён пачаў шукаць чагосьці і знайшоў Бога. І, напрыклад, мяне вельмі кранула «Царство Божие внутри вас». Памятаю, што ў нацыяналце нават чытаў, браў дарэвалюцыйнае выданне, вось, і чытаў, начытваў. І вось тут гэта кніга таксама мяне моцна кранула, таму што там ён узводзіць, ён разважае над Нагорнай пропаведзю, развівае думкі пацыфізма, і мяне гэта вельмі ўразіла, таму што Толсты уздымае на належны ўзровень этычнае пасланне Хрыста. І што мяне асабліва кранула, на той момант я быў у царкве, напэўна, мне было 23 гады, значит, у царкве я быў 23 гады, хаця нават 24, таму што мама мяне ў жывоціку таксама ў царкву насіла. І скажу шчыра, не магу сказаць, што ні разу, але мне здаецца, што ні разу пры пропаведзі на Нагорную пропаведь, на тэкст «Подставь другую щеку», «Отдай вторую рубаху», мне здаецца, што я ні разу не чуў пропаведзі, якая пачыналася б, ідэя, якой была б, вось Христос сказаў падставіць другую шчаку. Як нам гэта рэалізаваць? Заўжды я бачыў пропаведзі, і абмеркаванні на малых групах былі звычайна ў кантэксце, чаму Христос не мог мець на ўвазе таго, што ён сказаў. Чаму фраза «падстаў другую шчаку» значыць все, што загодна, акрамя таго, што ў сітуацыі, калі цябе б'юць падносіцца, табе трэба падставіць другую. Чаму фраза «Отдай другую рубаху человеку, які забіраюць цябе першую», значыць усё, што загодна, акрамя відавочна абсурднай ідэі, што трэба аддаць яшчэ там і сваю другую рубаху. А Толсты сказаў, што трэба гэтай ідэі ўспрымаць літаральна. Калі Христос скажа, што нельга злом адказваць на зло, то нельга злом адказваць на зло. Калі Христос скажа пра тое, што калі чалавек у цябе спрабуе штосьці забраць, ты можаш таким волевым актом, калі у тебя забрали штосьці, ты можаш маніфестам сказаць: «Окей, ты не маеш надо мной улады, возьми яшчэ і гэта. Ты думаешь, што ты мяне абрабоўваеш, а я тебе добраслаўляю». І мяне гэта вельмі ўразіла. І магу сказаць, што пасланне Толстога мяне натхняла, і вось гэты высокі стандарт хрысціянскай маралі. Але ў той жа час былі моманты, якія мяне засмучалі. Таму што Толсты пра свой духоўны погляд прыйшоў да высновы, што Ісус Христос, пра свой пошук духоўны, прыйшоў да высновы, што Ісус Христос не Бог. Што гэта проста вельмі класны, вельмі разумны
маральны настаўнік. І мяне як хрысціяніна, такога артадаксальнага хрысціяніна, ясная справа гэта засмучала. А потым, калі такой першая эмоцыя захаплення прайшла, і я перачытваў творы, вось гэтыя рэлігійныя творы Толстога, то мне склалася ўражанне, што я не магу аддзелацца ад думкі, што Толсты шмат пра сябе думае. Я разумею, што гэта сусветна вядомы геніяльны пісьменнік, які стварыў цэлыя светы, і там гэта геній, гэта асоба сусветнага маштабу, але мне здавалася, што ён ставіць сябе на месца Бога. Ён вельмі высока думае пра сваю інтэрпрэтацыю, не бачыць у ёй заганы і ўпэўнены, што ўсе людзі павінны рабіць так, як ён. А потым, калі я пачаў, з вучэння Толстога ўзнікла такая цэлая плыня толстоўства. Такія людзі, пацыфісты, якія сыходзілі, бедна жылі, працавалі на зямлі, як правіла, былі вегетарыянцамі. Я пачаў даследаваць гэту супольнасць, і апынулася, што супольнасць гэта была крайне непаспяховай. Таму што з аднаго боку Толсты падняў маральныя патрабаванні вельмі высока. Вельмі сціплае жыццё, вельмі правільныя ўчынкі, сапраўды поўная адсутнасць гвалту, такое маральнае пераадольванне свайго ворага. А з іншага боку, ён з хрысціянства забраў духоўны складнік, забраў Хрыста, адносіны з Богам, Божую дапамогу і проста стварыў з гэтага такое маральна-этычнае вучэнне. Вот так вот рабіць добра, а вот так вот недобра. І была занадта вялікая прорва паміж тым, што ён сказаў, трэба рабіць, і паміж тым, што пакінуў людзей без Божай дапамогі. І аказваецца, што класічны шлях толстоўца – гэта прыйсці ў супольнасць натхнёным, пабачыць гэты высокі стандарт, прывабіцца да яго, а потым у расчараванні сысці, разняверыўшыся ва ўсім, таму што аказваецца, што гэта высокі стандарт, да якога немагчыма дацягнуцца без, я веру, што без Божай сілы і Божай дапамогі. І скажу шчыра, часам у мяне ёсць адчуванне, а ці не робім мы сваё хрысціянства вось такім падобным да толстоўства, дзе мы чытаем класныя тэксты, стараемся нагадваць сабе пра стандарт, як трэба паводзіць, як не трэба паводзіць. Можа быць, дзесьці трошку спрашчаем, але пры гэтым часам не карыстаемся той сілай, якую Бог даў нам дзеля дасягнення гэтага высокага маральнага стандарта. І мы стараемся жыць, ведаеце, такі выраз, на маральна-валевых. Адкуль гэта? З якой сферы? Ну, я так разумею, што гісторыя гэтага са спорта. Калі хтосьці атрымлівае перамогу на маральна-валевых якасцях. А ведаеце, што гэта значыць? Як правіла, гэта значыць, што хтосьці не быў падрыхтаваны добра, фізічна, тактычна, стратэгічна. І той, хто быў супраць яго, быў падрыхтаваны лепей, но вось той, хто на маральна-валевых узяў усе свае сілы і здолеў пераадолець вось гэту разніцу ў патэнцыяле ў падрыхтоўцы. І, можа быць, для спартоўца зрэдку гэта і добра, але я баюсь, каб мы, як хрысціяне, не сталі хрысціянамі, якія жывуць на маральна-валевых, якія бачаць стандарт і спрабуюць бачыць свае сілы, разумеюць, што ёсць вялікая розніца паміж гэтымі двумя шкаламі і стараюцца сабраць усю волю ў кулак, каб заскочыць да гэтай праведнасці, пра якую чытаем у Богу. І мой заклік цягам гэтай пропаведзі – давайце правяраць сваё сэрца. Таму што хрысціянства – гэта не рэлігія маральна-валевых людзей. Гэта вера, дзе Бог не толькі дае высокі стандарт этычнага жыцця, але ён таксама дае рэсурс, які патрэбны для гэтага. Бог дае Духа Святога, які не пакідае нас аднога, але мы можам ігнараваць яго. Мы можам не карыстацца ім, і тады адзінае, што нам застаецца, гэта браць волю ў кулак і спрабаваць заскочыць туды, куды заскочыць сваімі сіламі немагчыма, прынамсі, немагчыма, не дэфармаваўшы сваю асобу. Але вяртаемся да пытання, хто ж такі Дух Святы. Прачытаем некалькі вершаў, яны будуць не ў такой паслядоўнасці, як у тэксце ідуць. 17 верш. Каго я дам вам? Духа праўды, якога свет не можа прыняць, бо не бачыць яго і не пазнаў яго, а вы пазналі яго, бо ён з вамі застаецца і ў вас будзе. Першае, што трэба ведаць пра Духа Святого, Дух Святы – гэта асоба.
Мне здаецца, што даволі папулярны тренд казаць, да, там, напрыклад, пра Бога, што Бог — гэта нейкая сіла, Бог — гэта нейкі эфір, але хрысціянства, Бог — гэта нейкі патэнцыял, там, гэта сусвет, але хрысціянства паслядоўна настойвае на тым, што Бог з'яўляецца асобай, што Христос з'яўляецца асобай і што Дух Святы з'яўляецца асобай. І таму, калі мы гаворым пра адносіны з Духам Святым, напаўненнем з Духам Святым, трэба памятаць, што гэта асоба, якую мы можам прымаць у наша жыццё. Не нейкі абстрактны эфір, разліты дзесьці ў духоўных, не ведаю, духоўных прасторах, духоўных вымярэннях. Не нейкая сіла, якая вось прыйшла, падштурхнула і растварылася. Гэта асоба, з якой мы можам і павінны выбудоўваць адносіны. 16 верш. «Я упрайшу айца, і ён дасць вам другога абаронцу, каб заставаўся з вамі навекі». Я не эксперт у старажытнай грэцкай мове, але эксперты кажуць пра тое, што ў грэцкай мове ёсць вось гэты другі, можа быць другі адрозны і другі такі ж. Ну, напрыклад, калі вось у нас у доме ёсць жывёлы, напрыклад. Адна гэта сабака, а другая кошка. Ёсць такое значэнне слова другое. А можа быць, у нашай сям'і, у нашым доме ёсць две жывёлы. Одна собака, не ведаю, там дзяўчынка, і другая собака-дзяўчынка. Вось здаецца, што тут выкарыстоўваецца гэта другі. Другі, але такі ж самы. Адрозны, але такі ж самы, таму падобна, што Христос кажа пра тое, што у Духа Святога такая ж самая прырода, як у мяне. Гэта асоба, але гэта не нешта прынцыпова іншае. Гэта асоба, і гэта таксама адна з частак Троіцы. Хаця гэта пытанне Троіцы складанае, але вельмі класнае, інтэлектуальнае, духоўна прыгожае, вельмі багатае. Дык вось Дух Святы — гэта асоба, асоба іншая ад Хрыста, але такая ж, як Ён. І гэта тое, што мы можам прыняць у сваё жыццё, больш за тое, гэта тое, што Христос кажа, што мы павінны прыняць. І ў 19 вершы мы чытаем: «Не пакіну вас сіротамі, прыйду да вас». Як Христос прыйдзе да нас? У гэтым кантэксце Ён прыйдзе да нас праз Святога Духа. Калі мы прымаем Святога Духа, гэта значыць, што мы прымаем Ісуса Хрыста. Мы прымаем кшталту, Ён уваходзіць у нас. І гэта цікава, таму што таксама ў 23 стихі чытаем. Ісус адказаў Ісус і сказаў яму: «Хто любіць мяне, той захоўвае слова маё. І Отец мой палюбіць яго, і мы прыйдзем да яго і зробім жытло ў яго». Мы. Не я, не Ён. Мы. З Духом Святым прыходзіць Христос, прыходзіць Бог і напаўняе нашае нутро. Прычым вельмі цікавы тэкст. Пётр піша, можна наступны слайд? Праз якія падараваныя нам найвялікшыя і каштоўныя абяцанні, каб праз іх сталіся мы супольнікам Божай прыроды. Пётр кажа, што праз Духа Святога мы атрымліваем Божую прыроду. Як вам гэта? Мы не проста нейкія грэшнікі, якія штосьці там зразумелі і кудысьці там карабкаюцца. Прымаючы Духа Святога, Божая прырода уваходзіць у нас. І я трошку цікаўлюся медыцынай, але калі пачынаеш даведвацца, як вынаходзяцца зараз сучасныя лекі, ты здзіўляешся, на якім узроўні, як дактары і фармацэўты спрабуюць зламаць вось гэты біялагічны заганны метад. Як яны спрабуюць зрабіць так, каб нейкі злы вірус ці мікроб не мог, патрапіўшы ў арганізм, нанесці шкоду, як ён запланаваны. І вельмі часта, я так разумею, што шмат што адбываецца на ўзроўні ДНК. І спрабуюць заблакаваць нейкую інфармацыю на ўзроўні ДНК ці прывіць нейкі новы ДНК, каб змянілася сутнасць хваробы, бактэрыі, віруса. І падобна, што вось нейкае такое абнаўленне на ўзроўні ДНК даступна нам у нашым духоўным жыцці. Калі мы прымаем Ісуса, не змяняецца проста
не ведаю, наш расклад тыдню, мы у нядзелю стараемся быць у царкве. Не просто мы стараемся менш касячыць, не просто мы стараемся больш размаўляць пра нейкія духоўныя матэрыі. Павінна змяняцца само ДНК нашай духоўнай асобы. І гэта вельмі важна, таму што мне здаецца, што таксама зараз пытанне Духа Святога, маё суб'ектыўнае адчуванне, што Духу Святому цяжка ў сучасным свеце. І што Духу Святому цяжкавата ў сучаснай царкве. І мне здаецца, што зноўку не хочацца абагуляць, но маё суб'ектыўнае адчуванне, што Духа Святога малавата ў сучасным хрысціянстве. І мне здаецца, што ёсць дзве спробы рэагаваць на тое, што мы не бачым таго, што Біблія абяцае нам. Мы не бачым таго, што Бог кажа нам. І ведаеце, які гэта дзве рэакцыя? Адна гэта растлумачыць самім сабе, што раз мы хрысціяне, і павінна быць вось гэта, але гэтага няма, ёсць толькі гэта, трэба растлумачыць сабе багаслоўскі, што вось як ёсць, так і павінна быць. Вось вот такое наше хрысціянства, маральна-валевое. Скачем і не даскакваем, а раз не можам даскочыць сюды, то давайте растлумачым сабе, што вось куды даскочылі, туды і скакалі. Ведаеце, ёсць такія палітыкі вельмі часта гэтым карыстаюцца, калі абвяшчаюць задачы нейкай аперацыі пасля яе сканчэння. І ўжо аказваецца, што заўжды задача выканана 100%, таму што чаго дасягнулі, то і было задачай. Мне здаецца, што і палітыкам непрыстойна так рабіць, але для хрысціянства гэта ўвогуле шлях тупіковы. Ёсць і другая задача, калі ёсць другое вырашэнне праблемы, калі Духа Святога малавата, мы бачым, што Біблія абяцае гэта, мы маем гэта, і мы спрабуем как-то фантазіяй запоўніць гэтую прорву, якая ёсць. Мы пачынаем прыдумляць Духа Святога там, дзе яго няма, мы пачынаем перабольшваць ягоны ўплыў, і нам так падабаецца, нам так комфортна. А праблема ў тым, што не трэба нічога прыдумляць. Дух Святы жывы, моцны, ён не змяняецца, таму што ён частка Божай прыроды. Ён адна з асобаў Троіцы, і нічога не змянілася за апошнія 2000 гадоў. Бог все так же сильны, у яго все такая ж місія для гэтага жыцця, ён таксама мае все тыя ж самыя рэсурсы, і нам трэба гэты рэсурс прымаць. Але давайте паглядзім, які, як мне падаецца, асноўны рэсурс Духа Святога. Што ж ён робіць у жыцці чалавека? Дарэчы, запомнілі, хто такі Дух Святы? Гэта асоба, гэта адна з асобаў Троіцы, якую Бог дае нам для выканання ягонай місіі, для здаровага хрысціянскага жыцця. А што сказаць па-расейску? Всё. Лічнасць, прабачце, калі ласка, да. Асоба — гэта па-рускі лічнасць. Дух Святой — лічнасць. Да, дзякуй, што падказалі. Калі будуць нейкія пытанні з тэрмінамі, да, калі ласка, не толькі старэйшаму пастару можна прасіць пераклада. Ну, можете спытаць у суседа, высокая верагоднасць, што ваш сусед ведае, а калі не, то запытвайце так. Другое пытанне. Што Дух Святы робіць? Чытаем у 18 вершы. «Я ўпрашу у Айца, і ён дасць вам другога абаронцу, каб заставаўся з вамі на векі». Духа праўды. І 26 верш. «Абаронца ж, Дух Святы, якога пайшле Айцец у імя маё, навучыць вас усяго і нагадае вам усё, што я казаў вам». Я не эксперт у старажытнай грэцкай мове. Ведаю, што ёсць у нас эксперты, прычым я тут рад, ёсць мой сябр, які філолог, класік, кандыдат навук канкрэтна па гэтых мовах. Так што можете мяне потым крытыкаваць, але наколькі я ведаю, вось гэта 10 суцешыцелей перакладаецца, 10 абаронцаў, увогуле гэта параклетас. Правільна, тыя, хто ведаюць. І наколькі я разумею, ёсць пераклады розныя. Утешитель, защитник. У сучасных перакладах нават 10 может быць адвакат. І фішка ў тым, што, здаецца, гэта не ад таго, што розныя перакладчыкі, вось ведаюць у гэтага слова куча, напрыклад, космас. Ведаеце, як космас перакладаецца з грэцкай мовы? Уж прабачце, што я себе закапваю. Здаецца, што космас — гэта сусвет. Здаецца, што космас — гэта светапарадак. І шмат чаго іншага, у тым ліку космас — гэта упрыгожванне. Вось такі касметычнае упрыгожванне, косметика. Типа корань адзін і той же. Таму, калі мы кажам пра тое, што не любіце міра, а не таго, што в мірі космас,
Калі перакладчыкі перакладаюць не любіце касметікі, не того, што в касметике, яны проста сярод двух варыянтаў выбіраюць той, які найбольш, здаецца, адпавядае кантэксту, потому что, пагадзіцеся, не любіце касметыкі і таго, што ў касметыкі, гэта было б трошку іншае багаслове, гэта было б моцна іншае. А з параклетасам справа іншая. Гэта проста занадта глыбокі, шырокі грэцкі тэрмін, які немагчыма адэкватна перадаць адным словам ні на беларускую мову, ні на рускую. Ведаю, што ў англійскай мове такія ж самыя праблемы. Гэта нешта занадта глобальнае, занадта маштабнае. Можна слайд наступны? Падобна, што параклетас, да, накідваецца шмат варыянтаў. Гэта адвакат, суцяшальнік, абаронца, хадатайнік, дарацца. І, дарэчы, таксама скажу, што Тім Келлер, вельмі класны прапаведнік, амерыканскі багаслоў, які ўжо перайшоў да Господа, ён увогуле, аналізуючы гэту праблему, прапаноўваў варыянт абсалютны сябар. Ён казаў, што вось гэта паняцце, нягледзячы на тое, што яно лінгвістычна, пэўна, не самае карэктнае, яно перадае сутнасць таго, што значыць параклетас. Таму што параклетас — гэта той, хто побач з табой, але таксама гэта той, хто спрачаецца, хто нешта пастаянна аргументуе. І вялікае пытанне, з кім спрачаецца Дух Святы. І падобна, што ён спрачаецца, мы пра гэта трошку пазней яшчэ пагаворым, спрачаецца з намі, і ён жа спрачаецца за нас з Богам. І падобна, што Дух Святы — гэта такі унутраны механізм унутры нас. Гэта той, хто сапраўды ведае нашу такое пасольства, прадстаўніцтва Богу ў нашым сэрцы. Той, хто нагадвае нам і нашы касякі, і нагадвае нам пра дабрадаць. Цікава, калісьці чытаў даследаванне, якое кажа пра розніцу ўспрымання юрыдычнай сістэмы ў амерыканскай культуры і ў нашай славянскай культуры. Калі паглядзець на амерыканскі фальклор, то, як вы думаеце, суддзя і адвакат, каго ў амерыканскай культуры лічаць прадажным, непрыстойным? Такой сінонім непрыстойнасці — гэта суддзя ці адвакат? У амерыканскай культуры гэта адвакат. Хаця мы таксама ведаем шмат прыгожых фільмаў, дзе адвакаты героя. А вось у нашай славянскай культуры калі мы паглядзім на нейкія там выслоўі ці што, як правіла, каго мы не любім? Суддзю ці адваката? У нашай культуры мы не любім суддзю. Не ведаю, што гэта кажа пра нашы культуры, но здаецца, што як мінімум нас аб'ядноўвае тое, што ў абодвух культурах ёсць адназначная скептыцызм да судовай сістэмы. Гэта тое, што, напэўна, аб'ядноўвае людзей ва ўсіх краінах. Цікава, што тут вельмі падобна Дух Святы і ввогуле Троіца выступае і адвакатам, і суддзём. Таму што адна з функцый Духа Святога — гэта агучваць праз сумленне, паказваць нам нашу грэхоўнасць. Можна... Да, можна гэты слайд... Вось, у Яны чытаем, не, можна вернуцца назад? Вось, крацей. І Дух Святы, прыйшоўшы, будзе дакараць свет у грэху. Адна з функцыяў Духа Святога — гэта абнаўляць наша сумленне і нагадваць нам, калі мы памыляемся, грэшым, касячым. Адзін з механізмаў — гэта аднаўленне нашага розуму, калі мы прымаем вось гэты этычны, фармалізаваны хрысціянскі маральны кодекс сябе і разумеем, што не, я раней так рабіў, а зараз гэта неправільна, пастараюся так не рабіць. І Дух Святы, ён не проста кажа, калі ты там штосьці фармальнае парушыў. Дух Святы, ён даходзіць да нашай матывацыі, да нашага сэрца, таму што даволі часта ёсць рэчы, калі ты робіш штосьці, але з неправільнай матывацыяй, і гэта можа быць добраслаўленнем для блізкіх, но гэта не абавязкова прыносіць карысць табе. Таму адна з функцый Духа Святога — гэта аблічаць нас у грэху. І калі мы будзем казаць пра спаўненне Духа Святога, забегаючы наперад, калі Дух Святы кажа вам, што з вами все норм, то хутчэй за ўсё з вами не размаўляе Дух Святы. Таму што ён працуе не так. У яго ёсць высокі этычны стандарт Ісуса Хрыста, да якога мы імкнемся. І Духу Святому заўжды ёсць што сказаць нам. Таму, калі вам здаецца, што з вами все норм, нармальна жыву, лепш, чым большасць. Лепш, чым суседзі, лепш, чым знаёмыя, нармальна, все ў парадку.
хутчэй за ўсё, Дух Святы прыглушаны ў вашым сэрцы, таму што мы чытаем пра тое, што няма праведнага, няма ніводнага, і мы кажам, што чытаем пра тое, што Дух Святы гэта кшталту барометра, які паказвае, што адбываецца ўнутры нас. Але гэта толькі адна палова. Другая палова яго, як адваката, гэта абарона нас, таму што мы чытаем Рымлянам 8 раздзел 16 верш. Гэты дух сведчыць духу нашаму, што мы дзеці Божыя. Функцыя Духа Святога нагадваць нам пра тое, што мы сагрэшылі, з'яўляцца такім духоўным барометрам унутры нашага сэрца і ў той жа час не пакідаць нас у роспачы, а паказваць нам на Ісуса Хрыста, на Божае ўстанаўленне і прыняцце. І па праўдзе скажу, у меня бываюць такія моманты, бываюць моманты, калі себе дрэнна адчуваеш, бываюць моманты, калі прыходзяць непрыемныя абставіны, і ты разумееш, што проста так склалася. Вось штосьці не падуладнае табе. І цяжка ў такіх сітуацыях, калі вось табе прылецела нейкае зло, а ты разумееш, проста ад несправядлівасці сусветнай. Цяжка пераносіць вось такую несправядлівасць? Насамрэч цяжка. Гэта выклікае шмат пытанняў, а чаму я? Вось, а непрыемна, а я ж нічога не зрабіў. Но мне здаецца, што яшчэ цяжэй, калі прыходзіць нейкі касяк у твоё жыццё, а ты разумееш, за чаго ён. А ён за таго, што ты зрабіў штосьці не так. А ён за таго, што ты не зрабіў чагосьці, што трэба было. І ў такія моманты бывае роспач. Калі ты разумееш, што табе трэба сутыкацца з наступствамі таго, што ты зрабіў, калі ты хочаш штосьці выправіць, але ўжо можа быць пазнавата, калі цябе пачынае ціснуць пачуццё віны, і ў такі момант вельмі важна, каб унутры нас быў Дух Святы, які нагадае табе пра тое, што ты усынаўлёны. Ты сын Божий, ты дзіця Божие. Не таму, што такі ты круты, не таму, што ты беззаганы, не таму, што 70% тваіх сваякоў горшы за цябе і 85% калег горшы за цябе. Не за гэта, а таму, што Бог усынавіў цябе праз Ісуса Хрыста. І вось гэта ключавая функцыя Духа Святога як абаронцы. Абараняць нас перад намі ж самімі. Абараняць нас перад д'яблам, які хоча, ад д'ябла, які хоча патапіць нас у пачуцці віны. Таму такія два індыкатара таго, што ці працуе Дух Святы ў нашым жыцці. Калі мы не бачым за сабой ніякіх заганаў, і мы ўпэўнены, што ўсё ў нас добра, хутчэй за ўсё мы падаслеплі. Таму што Духу Святому заўжды ёсць што паказаць нам, ёсць паказаць для нас зону роста. Але таксама, калі мы патанаем у пачуцці віны, у безнадзейнасці і лічым, што нашы касякі ці наша нездольнасць адпавядаць Божаму стандарту маральнаму закапвае нас, ці закрывае перад намі дзверы доступу да Бога, то гэта таксама памылка. Таму што Дух Божы нагадвае, што мы ўстанаўлены. Мы прыняты не праз нашы дасягненні, але праз ахвяру Ісуса Хрыста. І ёсць выключэнне. Таксама мы чытаем у Пісанні, што Духа можна угашаць. І падобна, што угашэнне духа адбываецца тады, калі мы у сваё сэрца пускаем грэх, які пачынаем успрымаць як норму. Калі, бачачы гэта неадпаведнасць паміж грэхом і праведнасцю, якая нас чакаецца, замест того, как прасіць у Бога прабачэння, прасіць ягонай сілы і працаваць над гэтай праблемай гром, звяртацца па дапамогу, не ведаю, па кансультацыі, па парады, штосьці рабіць з гэтым, мы пачынаем думаць, раз я усынаўлёны, і гэта праблема ёсць, напэўна, гэта нармальна. І мы пачынаем даваць месца д'яблу ў нашым жыцці праз гэты грэх, які мы перастаем успрымаць як грэх і як праблему. Гэта можа заглушыць голас сумлення, гэта можа таксама закрыць для нас вось гэты доступ да Божай дабрадаці, прынамсі, адчуванне гэтага доступу да Божай дабрадаці. І трэці момант, трэцяе пытанне, як жа нам атрымаць Духа Святога? І мы чытаем у тым, што хто, Рымлянам 8:34, рытарычнае пытанне пачынаецца, хто той, хто асужае? Христос, які памёр, але ўваскрос. Ён праваруч Бога, і ён заступаецца за нас. Акрамя таго, што Дух Святы з'яўляецца такім адвакатам нас супраць нас жа саміх, падобна, што Ісус, Дух Святы, з'яўляецца таксама хадатайнікам за нас перад Богам.
Бог з'яўляецца суддзём, але у адрозненне ад нашага славянскага ўспрымання суддзём праведным, непадкупным. І таксама Христос і Дух Святы з'яўляюцца хадатайнікамі, нашымі адвакатамі, нашымі абаронцамі, але ў адрозненне ад заходняй традыцыі прыстойнымі абаронцамі, якія не згодны за грошы адстойваць неправду і даказваць, што яна з'яўляецца праўдай. І вось адбываецца гэта камунікацыя, і адвакат у сваёй працы, ён апелюе да чаго? Да закона. Калі мы глядзелі нейкія фільмы, амерыканскія судовыя сістэмы часта паказваецца, адвакат шукае, на які закон абаперціся, каб на падставе закона даказаць невінаватасць свайго падабароннага. І тое ж самае робіць Христос. Ён не кажа перад Богам, ну вот, Даніл зноўку накасячыў, ну давай прабачым яго. Вось. Прыходзіць наступны дзень, Христос такі, Бог мне неёмка, ну і Даніл зноўку накасячыў. Я яго адвакат, прабачым. Ну, Бог, прабачым. Прыходзіць яшчэ там нейкі дзень, і Христос так ужо прям, не ўпэўнена, Бог, я не ведаю, што рабіць. Даніл зноўку касяціць тым жа грыхом. Мы яго прабачаем. Что-то ці не мяняецца нічога, ці мяняецца павольна. Разумееш, што сітуацыя непрыгожая, но мая адказнасць, я абаронца яго. Ну, давай абаронім у апошні раз. Прабачым. І Бог, калі ты ўпэўнены, што гэта апошні раз, давай. Но здарыцца такое, што, можа быць, ужо які 5-ы раз, да? Хрысту трэба ісці зноўку хадатайнічаць за мяне, а я, ведаеце, в універсітэце быў старастам, і часам былі сітуацыі, калі хтосьці накасячыў з аднагрупнікаў, і дэкан размаўляў, дэкан ні з кім не размаўляў, але ты мог як стараста пайсці і папрасіць за чалавека. І вось я памятаю хлапец, які чутка лішне вапіл і не ўмеў сябе паводзіць, а цвярозы быў добры хлапец. Вось я хадзіў за яго хадатайнічаў, і у нас была дыскусія з дэканам, што гэта ж не першы раз. Слава Богу, это быў і не трэці. Вось. І было цяжка тлумачыць, што давайте дадзім яшчэ другі шанс. Разумееш, што, можа быць, трэці прыйдзецца. Дыскусія падобна, што дыскусія Хрыста і Бога у хадатайніцтве за мае грехі адбываецца па-іншаму. Христос прыходзіць да Бога і кажа, Даніл накасячыў, а у нас ягоная віна ўжо аплачана? Аплачана. Ісус Христос памёр за мае касякі. І таму гэта не проста давай дадзім несправядліва караць двойчы за адну правіну. І Христос ужо панёс адказнасць і пакаранне за мою правіну, і ён проста, ягоная праца, гэта казаць пра тое, што а не змянілась, юрыдычна нічога не змянілась. Віна за гэты касяк Даніла ўжо аплачана. І будзем спадзявацца, што Даніл пра гэта памятае і будзе прасіць Духа Святога і ягонай сілы, каб пераадольваць гэтую правіну. Такім чынам, нам патрэбен абаронца Христос, каб прыняць Духа Святога. Каб Духу Святому, вось Дух Святы гэта другі адвакат, а Христос гэта першы адвакат, да якога апелюе Дух Святы. Гэта таксама вельмі цікавая такая містычнае ўзаемадзеянне паміж Духам Святым, як Христос прыносіць сябе ахвяру, Дух Святы апелюе да гэтай ахвяры, як такая вельмі дзіўная сціплая адносіны, дзе кожны апелюе да кожнага. І нам таксама патрэбна паслухмянасць. У 23 вершы мы чытаем, адказаў Ісус, сказаў яму, «Хто любіць мяне, той захоўвае слова маё, і Отец мой палюбіць яго, і мы прыйдзем да яго і зробім жытло яго». Нам трэба прыняць Ісуса, і нам трэба быць гатовымі да паслухмянасці Христу, да паслухмянасці Духу Святому, да таго, каб выконваць тое высокае прызначэнне у жыцці, якое ёсць. Спадабляцца на вобраз Божий – асобная тэма, але важная праява прысутнасці Духа Святого ў жыцці – гэта наяўнасць плода Духа. Не плодов Духа, дзе ты можаш выбраць штосьці адно, там любовь или, может, я радасный, а плод Духа як сукупнасць гэтых якасцяў, якія па-чалавечы вельмі цяжка ці амаль што немагчыма дасягнуць, але з Божай сілай гэта не толькі магчыма, а гэта прям той стандарт, да якога мы ідзем. Можа быць, пра гэта неяк паразмаўляем пазней. І напрыканцы зноўку хачу вярнуць гэтага мілага дзядзю, які прывёў многіх людзей да расчаравання. Спрабаваўшы з хрысціянства зрабіць з веры, зрабіць проста этычную нейкую там
філасофскую школу, аказалось, што гэта задача нерэальная. Год-два у шэрагах талстоўцаў, і людзі сыходзілі расчараваныя у Богу, у вучэнні гэтым і ў саміх сабе. Таму што яны адчувалі ісціннасць, напэўна, стандартаў, і яны засталіся ў роспачы, таму што не змаглі іх дасягнуць. І мая перасцярога да кожнага з нас, каб мы не апынуліся такімі талстоўцамі сярод хрысціянаў, якія жывуць у роспачы, разумеючы сваю неадпаведнасць гэтаму стандарту, і ці то становяцца цынікамі, ці то ідуць у нейкія багаслоўскія пошукі, каб растлумачыць, што так, як ёсць, так і павінна быць. Не Божая ісціна фармуе нашу рэальнасць, а наша рэальнасць нібыта фармуе Божую ісціну. І Бог даў нам рэсурс прымаць ягонага духа. І таму мой заклік: сябры, давайце ўжо зараз у гэтай жа першай малітве будаваць адносіны з гэтай асобай, з Духам Святым. Уявіце, што ваша, не ведаю, да вас дамоў прыходзіць чалавек, якога вы вельмі паважаеце. Што зменіцца? Ну вось прям кагосьці, прям каго вы паважаеце, аўтарытэт, не ведаю, там, маральны. Да па праўдзе, мне здаецца, што нават калі так, да, бацькі прыязджаюць, ці, можа быць, там, бацькі, жонкі ці мужа, да, прыязджаюць, ужо как-то все тонізіруюцца, да? Трошечку хочется, трошку лепш выглядаць, вось. Нейкі касяк, які, можа быць, вываліўся б у іншых абставінах, ужо там пры любімай цешчы ты вроде не будзеш яго падсвечваць. Але Дух Святы — гэта рэальная асоба, якая лепш за самага класнага аўтарытэта, якога мы можам толькі сабе ўявіць. І калі ён прыходзіць, вельмі арганічна. Я не ведаю, но мне здаецца, да, што калі мы стараемся быць трошку лепшымі, часам гэта просто на маральна-вылевых, но часам мы рэальна становімся лепшымі ў прысутнасці добрага чалавека. Мы потым не пачынаем зрывацца больш, каб кампенсаваць штосьці за гэтай там 2 дні добрых паводзінаў, праўда? Дух Святы — гэта тая асоба, якая прыходзіць і змяняе ўсё. Гэта тое, што гэта падрунак, гэта дар ад Бога, які дадзены нам. Гэта тое, што Христос сказаў: ребята, гэта заменіць вам мяне, і яно таго вартае. І давайте зараз імкнуцца запрашаць гэту асобу ў наше жыццё. Прыходзіць з ягонай сілай паказваць нам нашу неправату і сілай нагадваць нам пра наша сынаўство і той, што мы сыны і дочкі Бога праз ахвяру Ісуса Христа. І таксама мой заклік для тых з нас, хто яшчэ не прымірыўся са Христом. Я не ведаю, ці атрымалось у мяне гэта данесці, но па праўдзе, калі я рыхтаваўся, калі я чытаў, слухаў, глядзеў штосьці, у мяне ўзнікала эмоцыя захаплення. Захаплення тым, як Бог класна прыдумаў. Як вось гэтая схема такога збаўлення, прабачэння, хадатайніцтва, вось гэтая вечная такая, не ведаю, цыкл, да, пакаяння, прабачэння, як ён працуе, гэта нешта неверагоднае. І калі вы тут, гэта не выпадкова. Калі вы глядзіце нас онлайн чамусьці, гэта таксама не выпадкова. Господ дае вам шанец прымірыцца з сабой. Сказаць: Христос, я шмат па жыцці накасячыў. І я разумею, што з маім жыццём штосьці не так. І я не хачу пастаянна пакутваць ад гэтай віны, ад гэтага болю, ад цяжары тых памылак, якіх я рабіў. І я не хачу потым яшчэ разгрыбаць і Божага гневу да мяне за ўсе гэтыя грехі. Таму я прашу, каб ты сваёй ахвярай, сваёй смерцю заступіўся за мяне. Каб ты стаў выкупленнем за мае грехі, правіны, і каб я мог пачаць новае жыццё разам з табой. Разам з сілай твайго духа, які паказвае, што не так, але таксама і паказвае, што гэта не канец. Што мы жывем у адносінах з Богам праз Ісуса Христа і ягоную дабрадаць. І давайте зараз устанем і звернемся да Бога. І зараз вельмі важны момант. Таму што не надта важна, што кажу я. Калі яно, як птушачка, якая ляціць, не бачыць шкла, стукаецца аб вакно і падае, калі словы, якія зараз, спадзяюся, Господ казаў пра мяне, яно вы так стукнецца аб шыбу вашай, не ведаю, абыякавасці, сфокусаванасці на іншым, мітусні, тым, што вас клапоціць, пра што вы думаеце, то не будзе ніякага плёну.
наадварот, нават узнікне нейкі цынізм, таму зараз вельмі важны момант, калі вам трэба прымаць вырашэнне у вашай камунікацыі адзін на адзін з Богам, з Духам Святым. І моя молитва за то, каб мы сыходзілі адсюль аднаўлёныя ягонай сілай. Давайте звернемся. Давайте 40 секунд такой молитвенной рефлексии, и потом разом помолимся. Великий Бог, я дякую Тебе за дар Святого Духа, Господ. І я прашу, каб Твой Дух, Ён напаўняў мяне, Господ, каб Ён уваходзіў у маё жыццё, быў побач са мной, Господ. І каб я реально памятаю, што гэта асоба з усімі, напэўна, атрыбутамі, Господ. І каб я быў адчынены, Господ, да таго, што Твой Дух хоча рабіць ува мне, хоча казаць мне, каб сапраўды праз гэта боская прырода ўва мне ажывала. І прашу, Господ, дай, калі ласка, мне сапраўды не агрубляць маё сумленне, Господ, але праз Дух Святы чуць, што Ты хочаш мне сказаць. Чуць тыя касякі, правіны, якія Ты за мной заўважаеш. Разам з Табой працаваць, не ўспрымаць іх як норму, але працаваць над іх перадоленнем. І, Господ, я прашу таксама, Ты нагадвай мне у моманты роспачы, у моманты усведамлення віны, што ўсё адно Ты памёр за мяне, Ты прымаеш мяне, Ты прыняў мяне сваім сынам, і нішто знешне не можа гэтага перамяніць. І прашу, Господ, калі ласка, Ты дабрасты, калі ласка, кожнага з нас тут прысутных, тых, хто з намі онлайн, Господ, таксама прымаць вырашэнне, адкрываць сэрца да Твайго Духа Святога, прагнуць яго болей, Господ, і жыць у гэтым гарманічным узаемадзеянні, у лучнасці з Тваім Святым Духам, Господ, і каб гэта прыносіла плён. Каб у нашым жыцці з'яўляўся плод Духа Святого, Господ, каб ён быў заважны для людзей, якія побач з намі. Каб яны бачылі, што тыя перамены, якія адбываюцца ў нас, гэта больш, чым проста нейкія валевыя высілкі. Што гэта такое класнае сведчанне таго, што Бог жывы, Бог дзейсны, і ён можа прыходзіць у жыццё канкрэтнага чалавека і змяняць яго да лепшага. І прашу, Господ, таксама за тых, хто не ведае Цябе, яшчэ, Господ, сярод тых, хто чуе зараз. Господ, калі ласка, дай ім прымаць вырашэнне, каяцца ў сваіх грэхах перад Табой і атрымлівай Твоё збаўленне. Слава Табе, Божа, за ўсё. Амін.